нельга так вот взять карту и провести межу. Вот тут жили викинги. Ну, ровно як нельга провести межу, например, ты возьмешь карту былога СНД 90-х годов и скажешь, вот тут были братки. Былі вось гэтыя таксама спрэчкі, канцэпцыі кшталту, што запрасілі варагаў, каб яны стварылі тут дзяржаўнасць. Але гэта паходзіць, не было іх мэтай, так? Нават самае небагатае паселішча, там славянскае ці балтскае, оно давала рабоў, чалавечы капітал. Там гэта у нас, значыць, такое сляды падмуркаў, вот рэальна паселішча, плюс яшчэ побач селішчы. І там вельмі шмат артефактаў, знаходак менавіта викингов. Они вписывали наш регион в европейскую картину света и, в принципе, в глобальный свет того часу. Прывітанне. Гэта падкаст «Гістфак» на палатном медыа, і сёння мы паразмаўляем пра вікінгаў. Чым яны былі адметныя, адкуль яны з'явіліся і куды ўрэшце рэшт зніклі. Мяне зовут Дар'я Палынская, са мной студыя Алесь Кіркевіч. Прывітанне. Прывітанне. Давай з набалелага. Асабіста маё такое суб'ектыўнае меркаванне, што вікінгі ў нас вельмі недаацэненая такая тэма ў гістарыяграфіі, бо, здаецца, нарманская, антынарманская тэорыя чорт з імі, але пра прысутнасць вікінгаў, пра тое, што яны тут былі, жылі і там цэлых 2 стагоддзі больш, як бы ніхто ўжо не спрачаецца, гэта гістарычны факт. Але чаму іх так мала ў нашай і культуры, і гістарычнай прасторы? У нас занадта шмат малаасвечаных пытанняў, на жаль, у гісторыі, і вікінгі это адно з іх. То бок са школы мы ведаем пра Рагавалодара, Гнеду, Тура, які заснаваў Тураў, міфічны князь. Тыпу яны все былі варягамі, вікінгамі, але ніводнай манаграфіі сур'ёзнай я пра вікінгаў не ведаю ў беларускім сегменце, ёсць нейкія даклады на канферэнцыях, нейкія асобныя публікацыі, такое ласкутная коўдра, як заўжды. І, уласна, ніхто, як я разумею, так дагэтуль і не асэнсаваў гэтага феномена, а вось на вялікі жаль. Але, напэўна, варта пачаць з таго, ў прынцыпе, хто такія вікінгі, варягі, Русь, таму што это ўсё, ў прынцыпе, пра адно і тое ж. Зноўку ж у нашых падручніках нідзе не акцэнтуецца. Умоўна, калі так уявіць школьныя нейкія рэчы, то там проста ёсць Рагвалод, ёсць Тур, ёсць Рагнеда. Асабліва такога адрознення, што кшталту вось варягі, там нейкае тлумачэнне да таго, хто яны адкуль няма. Як не прыгадваецца. Добра, але разбярэмся, хто гэта. Давай удакладнім гэты момант. Да. Памылкова думаю, што вікінгі это нейкі народ альбо племя, нейкая этнічная супольнасць. Нельга так вот взять карту и провести межу. Вот тут жили викинги. Ровно як нельга провести межу, например, ты возьмешь карту былога СНД 90-х годов и скажешь, вот тут были братки. Потому что викинг, як и братки 90-х, это, в принципе, способ жыцця, способ заняткаў, як и само слово викинг, это поход, то бок ісці ў викинги, это ісці ў поход, морский поход. Русь, от слова родці, грибцы, это давно уже вядомая, скажем так, терминология. То бок это люди, якія займаліся рабункам, гандлем і хадзілі в наём, наёмнікамі у чужыя арміі тых дзяржаваў, пра палітыку, інтарэсы якіх яны, напэўна, ведаць не ведалі, прынамсі на пачатковым этапе. То бок, калі груба кажучы, это пасіянарныя товарищи, которые пайшлі далёка ад дому, каб здабываць сабе лепшую долю і шукаць гэтай лепшай долі. Выпадковая супольнасць. Так, канешне ж, касцяком гэтага ўсяго былі скандынавы, то бок сучасныя там Нарвегіі, шведы, іх продкі. Чаму менавіта той рэгіён? Таму што і прырода, і дэмаграфія, гісторыкі спрачаюцца, чаму менавіта гэта, чаму гэты перыяд, менавіта 8-10 стагоддзя. Але генеральна радзіма была не вельмі, скажем так, плодная в плане землі і ресурсаў, якая-нибудь вёска, она там вёска на вёску хадзілі, біліся за цела кіта, выкінутага на бераг, потом гэтае мяса сушылі на сонцы, там вазіліся розныя паразіты, потом мясцовым насельніцтва вазіліся розныя паразіты. Жыццё так сабе. І таму вось гэты быў пасіянарны выбух, маўляў, дзе можна знайсці лепшае жыццё. А паколькі людзі былі знаёмыя з морем, море, а далей і рэкі сталі іхнымі шляхамі ў навакольны свет. І вельмі хутка гэтая пасіянарная хваля ўзброеных злых людзей, гатовых на ўсё, яны панавалі і Балтыку, і Паўночнае море, і Сярэдземнае, і Чорнае, і Каспій, то бок яны проста распаўзліся паўсюдна, куды маглі дайсці, паколькі іх транспарт гэта былі дракары, ладдзі, то бок яны вось вельмі шырака хадзілі. І вядомая, конечно,
Уже ўсім вядомыя факты, што яны былі ў Грэнландыі і ў Паўночнай Амерыцы задоўга да Калумба, але ўсё залежала, зона іх цікавасцяў залежала ад рэсурснай карбавой базы. То бок, напрыклад, што ім з той Грэнландыі, умоўна кажучы. А вось калі гэта берагі Англіі альбо Францыі, там ужо ёсць чым пажывіцца. Там будуць манастыры, там будзе золата, там будуць нейкія каштоўнасці, і ты можаш ужо чагосьці набраць і стварыць сабе такі першасны капітал, які інвестуеш у далейшыя паходы. Вот да гэтага мы яшчэ вернемся, да стаўлення вікінгаў да рознага дабра, грошаў, золата. Ну, да, але агулам геаграфія вельмі цікава выглядае, калі паглядзець на гэтыя карты, напрыклад, агулам іх паходаў. А наколькі Да, разумею, асноўная інфа ў нас па іх паходах гэта розныя сагі і сказанні, да, і вот там у меня ёсць выпісана, што там нарыс зямлі, дзеі Данаў, пра дзеі Эдмунда, сага пра хрост і так далей. Яшчэ ёсць такая ананімная сага, канец 12 стагоддзя, якая пералічвае рэкі ўсходняй Еўропы. І там узгадваюцца 3 беларускія рэкі, то бок з 6, которые узгадваюцца, 3 займаюць беларускіх, это Двіна, Днепр і Друя. Вось, то бок я так разумею, што калі ў нас вялікіх мароў, там шырокіх рэк няма, то якраз такі вось і з'яўляецца гэты шлях з варэх у грэкі, дзе яны ўжо там перавалокамі, перавозілі, божачкі, як это называецца правильно? Волакі. Волакамі. Ну, будзем разумець, што тагачасныя сагі гэта як такія мапы, як такія атласы. То бок ты ў вуснай форме пераказваеш нейкую інфармацыю пра далёкія землі, Ну, і рэкі, хвалішся гэтай. не маючы там працаў там Пталемея альбо там Герадота па гісторыі, геаграфіі і там тым больш там атласаў уже класічных сучасных. Ну, але у нас яны былі, іх было шмат, але што яны у нас шукалі? Што яны нас шукалі, это вельмі добрае пытанне, таму што калі пра Англію, то зразумела, што не шукалі. Там больш развітая культура і ёсць чым пажывіцца. Калі яны прыходзілі да нас, нават на тыя ж берагі Балтыкі, яны бачылі в прынцыпе тое самае, што і ў сябе. То бок гэты родаплемянны строй, гэтыя ж самыя барадатыя людзі, якія ў прынцыпе асабліва нічога не маюць, і чый быт мала адрозніваецца ад іх. Але тут супала, напэўна, некалькі фактараў датычна нашага рэгіёна. Па-першае, яны, што вельмі важна, яны паўтарылі шлях готаў, які зрабілі вот этот вот скачок на поўдзень і мелі вось гэтую дарогу ад Балтыкі да Чорнага мора. То бок, дзякуючы рэкам, вікінгам менавіта патрэбна была лагістыка паміж двумя марамі. Навошта аплываць гэта ўсё вакол ўсёй Еўропы і Сярэдземнага мора, калі можна па рэкам хадзіць туды-сюды. І, уласна, што іх тут цікавіла? З Азіі, з Сярэдняй Азіі ішоў дырхем. Дырхем – это манета срэбраная, якая выпускалася. Мы казалі пра выпуску, пра скарбы. Это наш самы першы, можа быць, не самы ўдалы, але самы першы выпуск. Ну, ёсць такая лічба пра 125 мільёнаў дырхемаў срэбраных, якія пайшлі на поўнач за ўвесь час, пакуль там гэтыя руднікі не выгаслі. Безумоўна, рабы. То бок нават самае небагатае паселішча, там славянскае ці балтскае, оно давала рабоў, чалавечы капітал. Іх людзі, пра рабоў у нас таксама была серыя, она не першая, але я думаю, што вы можете яе знайсці. То бок ты можаш гэтых рабоў сам налавіць і прадаць уже на рынках Булгара альбо Канстанцінопаля, альбо можаш дамовіцца з мясцовымі такімі лідарамі, каб яны табе налавілі, ты ім заплаціш, і яны табе гэтых рабоў пастачаюць. Вось. І у вас уже ёсць лагістычныя базы на гэтых рэках, дзе ты утрымліваеш рабоў, дзе ты збіраеш футра, бо футра это таксама быў такі стратэгічны прадукт, які яны гналі на поўдзень. Вось можа быць такое пытанне, а навошта на поўдні футра, там цёпла. А гэта было пытанне прэстыжа, бо гэта вот класна, калі ты там футрам што-небудзь засцеліш. А адтуль яны, напрыклад, маглі ўжо весці шоўк з той жа Візантыі. Не толькі таму, што ў шоўку не вадзіліся вошы, вошы это вельмі непрыемна. Ну, практика. А ось, да, шоўк там вот вошы не вадзіліся. І гэта ўжо быў статус. Ты ходзіш у шоўку, ты сядзіш сабе на якім-нибудь муравельніку, ваўкавыску на этой гары, в шоўку, і там перабіраеш этой дырхем, і ты ўжо статусны чалавек. Вось, і гэты гандаль шоў у два бакі, то бок з аднаго боку рабы і футра, напрыклад, а з іншага ўжо ідзе поток срэбра і гэтыя самыя шаўка. І, уласна, вельмі трапна некаторыя даследчыкі параўноўваюць, прынамсі, вот на першасных этапах цывілізацыю вікінгаў тут як такую бізнес-кампанію, як такую ось, не знаю, канцэсію, як сябе назваць. То бок яны трымалі эту дарогу, гэты шлях, і ім не было цікава стварэнне дзяржавы, ім быў цікавы бізнес. То бок гэта паралель з такой ост-індійскай кампаніяй альбо гудзонскай кампаніяй, калі ўжо пазней еўрапейскія каланізатары шлі ў дзікія краі па іх меркаванню і стваралі такую вось лагістыку для выкачвання рэсурсаў.
І ты можаш трымаць гэтыя рэкі, ты маеш фартэцы і лагістычныя пункты на гэтых рэках, а ўглыб табе заходзіць нават і не трэба. Табе не трэба ісці ў гэтыя пушчы, балоты, што ты там знойдзеш. Табе не цікава там. То бок твая ўлада абмяжоўваецца фактычна гэтымі фарпостамі і рэкамі, якія ты кантралюеш. Але пры гэтым вось што прыхільнікі тэорыі, што вот у Польшы вельмі прыкольная была гістарычна такая спрэчка, што тут Мешка першы, ён быў варагам ці быў не варагам. І што тут для іх было вельмі важна даказаць, што гэта не варагі стварылі дзяржаўнасць, а вось яны самі. Тое самае і ў нас былі вось гэтыя таксама спрэчкі, канцэпцыі кшталту, што запрасілі варагаў, каб яны стварылі тут дзяржаўнасць. Але гэта паходзі не было іх мэтай, так? Гэта так, першы момант, гэта ідэалогія гэтай спрэчкі, хто быў варагам, хто не быў варагам, ці быў Владзімір Вальдэмарам, Рагнеда Раганхільдер і гэтак далей. А датычна мэты, тут пра прычыны і збыткі, то бок вікінгі прыйшлі для того, каб рабіць бізнес, каб вырашаць свае сіюмінутныя інтарэсы, але пасля гэта ўжо эвалюцыянавала, можна так груба сказаць, што было нейкай пабочкай стварэння ўжо дзяржаўных сістэмаў на гэтым месцы, это ўжо пазнейшы этап. Это, умоўна кажучы, як з яўрэямі, Бібліяй і хрысціянствам. Яўрэі пасябравалі з Богам не для таго, каб стварылася хрысціянства. Проста хрысціянства стварылася пазней уже ў выніку таго, што юдэі стварылі вось такую рэлігійную сістэму. Не ішлі яны сюды ствараць дзяржавы. Ім гэта было нецікава і не патрэбна, і яны з гэтым пазнаёміліся ўжо пазней. Дарэчы, окей, хай гэта ў іх атрымалася, можа быць, мимоходом. Але цікавы момант з хрысціянствам, які, напрыклад, мяне здзіўляе. Ёсць вядомая гісторыя пра Торвальда Вандроўніка, который з Канстанцінополя паехаў з адмысловай булай на ўсход, і ў Полацку лічыцца, што ён заклаў адзін з гэтых першых храмаў святога Яна, там і памёр, і вось паводле іншай сайкі яго нават лічылі мясцовыя святым. То бок і агулам вось гэты кейс нясення хрысціянства, місіянерства сярод вікінгаў, ён так дастаткова распаўсюджваецца пасля 10-12 стагоддзя. Гэта ўжо ўсё ж такі пазней. Давай яшчэ трошкі паговорым пра тое, як яны тут былі, як яны выглядалі і чым яны тут жылі. Таму што хрысціянства это ўжо пазнейшы этап, калі яны ўжо пачалі сябе пераасэнсоўваць. Але вельмі нечаканы для вікінгаў з іх культуры. У выніку нейкага крызіса ідэнтычнасці. Хто мы? Мы гандляры, мы рабаўнікі, ці мы дзяржаўнікі, ці у нас есть нейкая місія. Яны ўжо пачалі проста задумвацца і выбіраць сабе розныя сцежкі. Але першасна, як вельмі добра апісаў Ібн Фадлан, хіба што он паволжскіх вікінгаў апісваў, вось як яны выглядалі. Вельмі цікава, кім былі гэтыя людзі, якія таксама былі і на палаце. Па-першае, это людзі на спорце. То бок он іх апісаў такіх апалонаў, якія вельмі добра складзеныя. А паколькі яны не былі абмежаваны якімі правіламі насіць вельмі строгую вопратку, ён мог все цудоўна бачыць. Па-другое, татухі. То бок гэта субкультура з татухамі. Ад пазногцяў і да шыі яны былі все забітыя рознымі сюжэтамі, прадметамі, дрэвамі, выявамі людзей, багоў. То бок вельмі цікава. Вікінг гэта мог адрозніць проста па этой субкультуре татухаў. Як, дарэчы, пасля ўжо шмат пазнейшыя часы адрознівалі марякоў. Марякоў ёсць пэўнае татуяванне. Грубае, нелепае, але татуяванне. А жанчыны насілі маністы. Маніста – гэта упрыгожванне з манетамі, але это было таксама не выпадковасць, бо колькасць гэтых шэрагаў з манетамі пазначала, колькі майна ў твайго мужа. То бок там, умоўна кажучы, адзін шэраг – это 10 000 дырхемаў. Калі ў цябе шмат гэтых шэрагаў, то твой муж… Ты все носіш на сабе, господи. Не, ты не все носіш на сабе, у яго то яшчэ больш, ты просто пазначаеш. Як зараз табе дастаткова добры гадзіннік апрануць, і ты все разумееш, што у цябе все нормально з грашыма. Так, тады жанчына апранала радок манет, каб все іншыя бачылі, што лепш да яе не заляцацца, таму што яе муж сур'ёзны чалавек. І, дарэчы, традыцыя маніства наша засталася і на Паволжы, і ва Ўкраіне, Малдове, то бок з таго яшчэ часу. Яны брудныя былі, прынамсі ва ўяўленнях… У кантэксце сярэднявечча. У кантэксце хутчэй Ібн Фадлана, таму што ён быў мусульманінам, там былі пэўныя гігіенічныя нормы, і яму вікінгі падаваліся бруднымі. Ён апісвае яшчэ вольныя сексуальныя стасункі, якія яго як мусульманіна, мабыць, вельмі ўразілі. І такія гэта былі цікавыя людзі. У них былі свае цыклы жыцця, таму што в гэтых крэпасцях, у якіх яны сядзелі, яны ж не сядзелі безвылазна. У іх былі пэўныя цыклы, калі яны што робяць. Лічыцца, што
Восень они выходили, восень-зима, они выходили на палюдзе, так званые. Ну, то, что мы ведаем в плане з подручников гісторыі яшчэ школьных, они збіралі даніну з тых вось народнасцяў, з тых племёнаў, якія жылі побач, тыя ж самыя футры, рабоў, і вось это назапашвалі, і вясной уже маглі в той же Візантыю ці Булгары ісці караванам, уже вось со своих логістычных хабаў выходзіць і гандляваць. Летом, не знаю, может быть, они адпачывалі, ехали в Іспанію, альбо лоукостамі куды-нибудь леталі, я не ведаю. Вось лето у них было такое больш лайтовае. Ну і, дарэчы, пра палюдзе, вось знакамітая гісторыя гібелі Ігоря, калі ён пайшоў в палюдзе 2 разы. То бок ён пайшоў 2 разы збіраць тую ж самую даніну, за што яго, уласна, і забілі. Ну, то бок такі вось першасны іх этап, ну, фактычна такі драпежніцкі, але разам з тым можа падацца, што это вот рабаўнікі, гвалтаўнікі, людзі, якія, в прынцыпе, нічога не ствараюць, але яны прасоўваюць грашовыя адносіны, то бок яны ўводзяць эканамічныя катэгорыі, разам з тымі ж дырхемамі ў скарбах археолагі знаходзяць вельмі часта і вагі, нават кішэнныя, ну, умоўна кішэнныя вагі, таму што кішэні ў іх не было, которых яны маглі ўзважваць, то бок гэта прасоўванне эканамічнай тэмы. Гэта, безумоўна, адкрыццё свету нашым людзям, то бок нейкі хлопец з-пад Полацка альбо там, не знаю, з-пад сучаснай Бярозаўкі альбо з-пад Талочына мог запісацца в наём разам з гэтымі вікінгамі і пайсці там на Канстанцінополь альбо яшчэ куды-небудзь пабачыць вялікі свет. То бок яны впісвалі наш рэгіён в еўрапейскую картину света і, в прынцыпе, ну, в глобальны свет таго часу. То бок і нейкімі дасягненнямі тым, што прыходзіла сюды да нас, і тым, што чалавек адсюль мог запісацца ў вікінгі, бо, як я кажу, это не было племя ці нацыянальнасць, і ўбачыць гэты вялікі шырокі свет. Ну, слухай, прикольно. І якби ми ж ведаємо, от, наприклад, от з 2016 року активно розкапується кордон у Шумілінському районі. Так. І там археологи от, легко, особливо, вельми хваляться, що ось, це наш приклад того, що є в Україні і під Смоленськом гэтых поселищів. Там гэта у нас, значит, такое сліди подмурков, от реально поселище, плюс ще побач селище. І там вельми шмат артефактів, знаходок, менавіта вікінгаў. То бок гэта і паясныя накладкі, вы, дарэчы, у гэтым годзе таксама знайшлі адну са звярыным стылем унікальным, так? Гэта і гузікі, крыжыкі, нейкія фібулы, і дробныя рэчы, упрыгожванні, і манеты. Ну, то бок, можна сказаць, што ў пэўным часе яны пачынаюць, ну, запавольвацца, прыжывацца, асімілявацца да меснага. Уласна, ну, можа быць, так мы перайдзем, куды, уласна, яны дзеліся. Бо нейкі перыяд у нас і манета знікае, і ўжо хрысціянства, як бы, асуджае. Ну, яны, скажем так, эволюцыянуюць, таму што, уласна, вось мы кажам пра тое, што ў іх спачатку не было нейкай сістэмы там князёў, нейкай дзяржаўнай сістэмы, але пасля ўсё это з'яўляецца. Ну, зноў жа такая вот грубая паралель з браткамі 90-х. То бок да нейкага этапу, калі ты малады, моцны ходзіш в качалку, тебе прикольна прыгнуць на ларёк і альбо там стрясці нейкія грошы з гандляра арбузамі альбо сухафруктамі. Але пазней табе хочацца расці, эвалюцыянаваць, стаць нейкім уласнікам бізнеса, у лепшым выпадку там нейкім, не знаю, банкірам, уласнікам прадпрыемства, то бок стаць салідным чалавекам. Калі тыя ж вікінгі сутыкаліся ўжо з манаршай уладай, з Візантыяй, з іх сістэмай, з іх культурай, ім хацелася стаць больш саліднымі, апрануць пінжак і, умоўна кажучы, ўжо неяк прадстаўніча выглядаць. Для іх лідараў гэта таксама стабілізацыя ўлады, ты можаш перадаць па спадчыне сваю ўладу. Вось вельмі добры прыклад, калі хто глядзеў серыял «Вікінгі», думаю, шмат хто глядзеў, памятаеце, калі Рагнар Лодброк там з нейкім скрыняй з сундуком прыходзіць і пачынае всем раздаваць золата. Гэта пачатковы этап. Ты так інвестуеш, ты раздаеш гэтыя багацці, каб людзі далей з табой ішлі в нейкі далейшы паход. Бо а што табе гэтае багацце? Што ты з ім будзеш рабіць? А пазней ты ўжо збіраеш свой скарб, сваю казну, табе ўжо цікавыя гэтыя грошы, бо ты думаеш, яны дастануцца дзецям, і яны стануць князямі далейшымі. З гэтым звязана і прыняццё хрысціянства. Ну, вось это можа быць такі переломны нават этап, таму што это ідэалогія таго часу. Это, як, не знаю, в сучаснай Европе ці в сучасным свеце прыняццё там мадэлі дэмакратыі, правоў чалавека. Бо калі у тебя ўжо ёсць Софійская царква і епіскап, это лічыш, што у тебя ёсць офіс па правам чалавека, парламент і справядлівыя выбары
выборы, і все да цябе ставяцца як да нармальнага чалавека, а не дыктатара і не дзікуна. І вось яны таксама эвалюцыянавалі. І пазней ідзе проста такая славянізацыя, то бок славянскія імёны, прозвішчы, праваслаўная культура, візантыйская мастацтва, оно замяняе вось гэты звярыны стыль, вельмі цікавы, вельмі прыгожы стыль Борэ, вот всю эту іх пластыку, она просто становіцца іншай, хаця яшчэ в праваслаўных такіх нават нацельных крыжыках ну бачныя гэтыя звярыныя такі прымітыўныя трошкі матывы. Але яны ўжо эвалюцыянуюць і ўжо до 10 стагоддзя яны ж яшчэ ўпіраецца в крызіс чыста манетны, таму што 950-е гады гэта істачэнне тых руднікоў в сярэдняй Азіі, то бок уже тэма дырхемаў она не актуальная. Трэба ўжо неяк крызіс ідэнтычнасці. Вот кто мы ўжо зараз? Мы ўжо гандляры, альбо мы дружыннікі, і мы ўжо мы не проста трымаем вось гэтую тэрыторыю, как трымаем рынок на нейкі, да? Мы уже его развиваем, мы про его клопоцімся, потому что мы уже наша держава, и мы это можем передать у спадчыну. Вось тая ж Волжская Русь, она фактычна знікла. Дняпроўская Русь, яна засталась. Вось недарма, напрыклад, Владзімір сына свайго Ізяслава паслаў на Дзвіну в Полацак княжыць, то бок ён вось гэтую частку дзяржавы вот аддаў гэтаму, напрыклад, сыну. Гэта ўжо іншая гісторыя пра традыцыю, ось пра ўжо такія вот новыя часы ў адносінах. Добра, тады ну яшчэ як бы шмат просто можна паговорыць, але напрыканцы пра філасофскае. Ёсць такі малавядомы кейс, што в 2014 годзе пад слаўным горадам Бярозаўка спрабавалі такія энтузіасты зрабіць музей пад адкрытым небам. Панёманскае гарадзішча назвалі, выкупілі ўчастак, пабудавалі нават дракар адзін ці ладдзю, шчыра кажучы, не памятаю лодку. Але ўжо праз год гэта вот адзіна згадка, што атрымаўся знайсці, што яны былі ліквідаваныя. То бок прадпрыемства закрылася, ініцыятыва схавалася, зараз нідзе ніводнай інфы, конечно, пра ніякі музей вікінгаў пад адкрытым небам няма. Ёсць нейкі фестываль за шлях з варагаў грэкі, але ён таксама такі дастаткова цьмяны. Чаму Беларусь не развівае гэта накірунак турызму? У той час, калі гэта суперпапулярная тэма. Чаму і, может быть, не трэба? Беларусь шмат такія накірункі не развівае. Я думаю, это зноў жа такая банальнасць. Я не ведаю, нас чамусьці вельмі любяць тых славянаў. Беларусы чамусьці хочуць быць нашчадкамі нейкіх баянаў і берендзеев нейкіх міфічных, і не хочуць быць нашчадкамі Олафаў, Вальдэмараў. Можа быць, яшчэ калі-небудзь захочуць. З'явяцца у нас і кніжкі, і фільмы свае на эту тэму, і музеі пад адкрытым небам. Таму што мне здаецца, класна адчуваць свае нашчадкам вікінгаў, готаў, кельтаў, а не толькі берендзеев, баянов. Асабліва жыхарам Шуміленшчыны, которые просто бы атрымалі агромны такі. Добра, дзяліцеся, калі ласка, сваімі меркаваннямі ў каментарыях, пішыце свае, не знаю, можа быць, думкі, ўражанні пра вікінгаў, што вы глядзелі, што вы чыталі, і да новых сустрэч. Шчасліва.